дамаўляліся. 3-4. Кася! Доброй раніцы! Салют усім сябрам! Дзесьці ўжо збіраюцца! Падарункі нам! До Новага года застаўся ўсяго адзін дзень. І дзядуля Мароз ужо пакуе свой мех. Ой, не магу дачакацца. Ведаеце, колькі я ўсяго загадала? Ляльку вялікую, канструктор, мазайку і яшчэ... Касечка, а ты ў курсе, што падарункі атрымаюць толькі тыя, хто добра сябе паводзіў? Чаго? Хто гэта сказаў? Гэта ўсе ведаюць. Першы раз чую. І ведаеш што, Лесік, і чуць не хачу. Будзе мне падарунак. Кася, а чаму ты так расхвалявалася, га? Ты што, дрэнна сябе паводзіла? Я? Да не. А з чаго вы ўзялі? Нешта тут нячыста. Худзенька прызнавайся, якую яшчэ шкоду ты ўтварыла? Во прычапіліся. Ніякай шкоды я не тварыла. Хлопчыкі, зарадка пачынаецца. Пабеглі хутчэй. Ой, і праўда, трэба бегчы. Добра, але пасля зарадкі мы разбяромся, што не так. Ты калі ласка. За мной! Раз, два, три, чатыры, раз, два. Раз, два. 3, 4, 3, 4, раз, два. Ідзіце, во прыдумалі. Не будзе падарункаў, не будзе падарункаў. Будуць! Зараз пабіты кубачак Лесіка схаваю і будуць. Дзе ён тут? Добрай раніцы, сябры! На вуліцы мароз, але ён нам не страшны, бо мы не дазволім яму замарозіць. Трэба іх разагрэць. Паўтарайце за намі. Яшчэ.
гэты морозный день. Ну тады да пабачэння, мои маленькие сябры. Раз, два, три, четыре, раз, два. Сегодня и зарадка была некая святочная, правда, Ясик? Бо завтра Новый год, і ва ўсіх цудоўны настрой. Зараз мы з тобой яшчэ і чаю поп'ем, зусім выдатны настрой будзе. З задавальненнем. Так, вось твой кубачак, Ясик. Ага. Гэты Касін. Ага. А дзе мой? Ой, сапраўды, а дзе ён? Здаецца мне, што пра яго Кася павінна ведаць. Нездарма ж яна такая дзіўная з самай раніцы. Думаеш, гэта яна твой кубачак узяла? Зараз высветлім. Кася! Кася! Кася, хадзі сюды. Хто мяне клікаў? Мы. Кася, ты не ведаеш, дзе мой кубачак? Адкуль? Сам сачы за сваімі кубачкамі. А мне трэба до Нового года рыхтавацца. Я такі маскарадны касцюм придумала. Всё, пабягу яго рабіць. Лесік, можа, гэта не яна? Можа. Тады я дарэмна на яе думаў. Не сумуй, Лесік. Знайдзецца твой кубачак. А ты пакуль возьми іншы. Добра, зараз збегаю за ім. Будем чай піць і мульцік глядзець. Ай, цудоўна! Вясёлы мульцік. Шкада, што мне давялося яго аднаму глядзець. Ясіка, сябры сонечныя зайчыкі паклікалі на рэпетыцыю навагодняга спектакля. Кася нейкі там маскарадны касцюм рыхтуе, а я ўжо даўно ўсё падрыхтаваў. Хочаце, пакажу? Я зараз. А дзе Лесік? Я так не гуляю. Я рыхтавалася, хацела яго напалохаць, а яго няма. Яшчэ раз паспрабую. Тысяча слізкіх мядуз! Руки ўгору! Ой! Ой! Ай! Прывіт! Лесік, гэта ты? Я? А ты? Кася? Ну так, не пазнаў. Гэта добра. Так і было задумана. Кася, ты хочаш усіх напалохаць сваім касцюмам? На сябе паглядзі, тысяча мядуз. Ну, можа, сапраўды нам лепш памяняць касцюмы? На каго? На зайчыкаў. Мы самі зайчыкі. Ага. Каго ж абраць? Пакуль думаем, давай сюжэт паглядзім. Пра што? Пра пераднавагоднія прыгатаванні. О, тое, што трэба. Ага. Мы з вами ў Доме культуры Мінскага аўтазавода. Тут поўным ходам ідзе падрыхтоўка да прадстаўлення. Усе вельмі хвалююцца і старанна рыхтуюцца. Мы готовим новогодний спектакль, вот-вот уже зрители увидят его, у нас дебют. Для главных героев нашего спектакля тоже задача еще сложнее. Кроме того, что они поют, танцуют, у них еще огромные реплики. То есть это полноценный настоящий спектакль. Поэтому нагрузка серьезная, а детки маленькие, но они очень стараются и справляются, конечно. Ваш номер? Наш номер о зиме, о детских забавах. Мы как бы дети, которые играют в снежки, радуются зиме. Нас воодушевляет эта пора года. И у нас поэтому есть варежки, потому что мы играем в снежки.
человечки, которые живут внутри приборов и машин. Мы ухаживаем за техникой, устраняем неполадки. Дети – это всегда энергия, и они отдают много хорошего. Ну и я им взамен стараюсь отдать все, что я умею, все, что я могу, все, что я знаю. Наш номер про то, что мы чиним часики, ухаживаем за ними, чтобы они не сломались, чтобы с ними все было хорошо и чтобы Новый год обязательно наступил. А чому у вас тільки шапочки? А де все остальне? Костюмы еще дошиваются в костюмерной. Да. На концерте мы уже будем в костюмах, и все будет хорошо. У нас мамы, родители наших ребят очень тоже творчески активные. Все вручную фактически сделано. Полностью все элементы костюма сшиты своими руками. Но это, на мой взгляд, выглядит очень профессионально и очень хорошо. А ви який номер представляєте? Мы представляем танец часики, а попозже мы еще станцуем снежинки. Мы выступаем воздушную гимнастику и еще скакалку. Переживаете вы перед выступлением? Я иногда переживаю перед выходом на сцену, чтобы поработать над эмоциями. Что-то помогает? Позитив наш, мы когда все вместе выступаем, то есть наша поддержка. Белый снег, ветер за плечами. Белый снег, снится мне ночами. Які ж ви молодці! Чудовне представлення тримається. Цікаво, а що самі артисти чекають від Нового года? Прежде всего, новогодней атмосферы, исполнение всех желаний, чтобы весь город был украшен. Прежде всего, счастья всем людям, всем жителям города и много всего хорошего. Я жду от Нового года исполнения всех моих заветных желаний, и не только моих, но и всех моих друзей. Белый день, гони мои птицы. Белый снег, мне ночами снится. Чого ви чекаєте від Нового года? Радости, аплодисментов, подарок, улыбок и всего-всего многого остального. Много подарков, веселья, счастья, удачи. Всего самого лучшего. Я символ следующего года – петушок Петя. И сейчас я сделаю так, чтобы все желания исполнились. Кукареку! А теперь новогоднее віншування. Сердца замирают от такой красоты. Я рядом с тобой, со мной рядом ты. Слова поздравления наши просты. Гармонии, мира и светлой мечты. С Новым годом! Я всех поздравляю с наступающим 2017 годом. Пусть Новый год принесет только яркие и красочные события, как сам наступающий год огненного петуха. Пускай в наших сердцах всегда живет любовь, а в глазах сияет улыбка и счастье. С Новым годом вас! С Новым годом!
мы долучаемся до віншаванняў. А нашим таленавітым артыстам жадаем паспяховага навагодняга выступлення. Як жа весела усе рыхтуюцца да Новага года. Безумоўна, гэта ж самае любімае свята для ўсіх. А мы з табой ўсё ніяк не абралі сабе нармальныя маскарадныя касцюмы. І не адшукалі мой кубачак. Як жа я без яго на Новы год? І праўда, што я нарабіла? Што ты кажаш? Ды не, нічога. Кажу, нас нехта выклікае на сувязь. О! Дык трэба адказаць зараз. Прывітанне, дружа! Салют! З надыходзячым Новым годам! Прывітанне, мяне завуць Віт. Цікава, дзе летом жыве Дед Мороз? А мы ж зусім нядаўна расказвалі, дзе ён зімой жыве. Мяркуеш, летом дзядуля Мароз у іншым месцы знаходзіцца. І мы зараз жа уключаемся ў наша дабраранкаўскае даследаванне. У навагоднюю ноч усе дзеткі з нецярплівасцю чакаюць, калі ж да іх прыйдзе Дед Мароз. І я чакаю, бо яшчэ летом напісала яму ліст. І там пералічыла ўсё, што хачу атрымаць у падарунак. Цікава, ці атрымаў яго дзядуля Мароз? Упэўнены, што атрымаў. Як жа інакш? Гэта добра. А куды трапляюць усе гэтыя лісты? Іх жа многа. Усё залежыць ад таго, у якой краіне жывуць дзеткі. Вядома, на свеце ж не адзін зімовы чараўнік, іх шмат. Раскажам пра некаторых з іх. Самы вядомы жыве на поўначы Фінляндыі, у Лапландыі. Там заўсёды холадна, і дзядулі там добра. Лічуць яго Йолоу-Пукі. А, я памятаю, Вось-вось. Йолоу-Пукі прымае пошту ад дзетак увесь год. А бліжэй да зімы пачынае рыхтавацца да Новага года, збіраць падарункі. Яму дапамагаюць эльфы. А яшчэ на працягу году Йолоу-Пукі падарожнічае па свеце, вывучае мовы, знаёміцца з дзеткамі. А дацкі дзядуля Мароз абраў сваёй рэзідэнцыяй Грэнландыю, самы вялікі паўночны востраў. Тэмпература паветра там нават летам не ўзнімаецца вышэй за 5-10 градусаў. Там снежны дзядуля таксама ніколі не растане. Так, не растане. Ну давай далей расказвай, куды трапляюць лісты ад дзетак, напрыклад, з Расіі. Да дзядулі Мароза, які жыве ў старажытным горадзе Вялікі Устюг. Так, зразумела. А наш Дед Мароз дзе жыве летам? Яго сядзіба знаходзіцца ў адным з найпрыгажэйшых месцаў Беларусі, у лясах Белавежскай пушчы. Вось куды трапіў мой ліст! У Белавежскую пушчу. А дзядулі там не спякотна летам? А то раптам растане і не прыедзе да нас зімой. Не хвалюйся, прыедзе. Ён жа чараўнік і можа нават летам стварыць у сваім доме зіму. А, тады добра. А у яго ёсць памочнікі? Вядома, і ўнучка Снягурка, і лясныя жыхары дапамагаюць яму разбіраць пошту і рыхтаваць падарункі. Здорава. І хутка дзядуля Мароз да нас завітае. Так, усе яго чакаюць. Але асабліва я. Лесік, дык гэта праўда ці не? Ты пра што? Ну, што калі дрэнна сябе паводзіш, то Дед Мароз падарункаў не дорыць. Усё перажываеш? Перажываю. Але чаму? Ты ўсё ж нашкодзіла? Ну так. Лесік, я пабіла твой любімы кубачак і схавала рэшткі пад шафай. Ну вось, а я шукаю. Эх, Кася. Ну, Лесічак, ну прабач, я ж не спецыяльна. Што з табой рабіць? Прабачаю, вядома, бо мы сябры. Ура! Дзякуй, ты лепшы. Толькі як я цяпер без кубачка? Не перажывай, нешта прыдумаем, а пакуль мульцік давай глядзець. Давай.
тебе прабачэнне за пабіты кубачак. Гэта ж добрыя паводзіны, так? Так, добрыя. І моя віна нібы закрэсліваецца, так? Напэўна. Да чаго ты вядзеш? Я хочу дакладна ведаць, атрымаю я цяпер падарунак на Новы год ці не? А, вось што. Не хвалюйся, будзе табе падарунак. Ты ж выправіла сваю памылку. Ура! Што за ура? Каго віншаваць і з чым? Мяне! Бо хутка Новы год! А нас? У нас што, яго не будзе? Будзе, вядома! Нічога не разумею. Ясик, не звяртай увагі. Скажы лепей, ты нам пакажаш сёння адну з тваіх цікавых вандровак? А як жа? У гонар надыходзячага свята самую цікавую. Глядзіце. Вы калі-небудзь былі ў гасцях у цара? Ды не, не ў таго, што сказкі, а ў самага сапраўднага. А я быў у цара беларускіх звяроў, у зубра. Ага, ды не бойцеся вы. Гэта ён толькі здаецца такім грозным. Быццам кажа, не падыходзь блізка, у мяне вялікія рогі і моцныя капыты. А на самай справе ён вельмі мяккі і ласкавы. І ў зуброў сур'ёзныя справы ёсць. Напрыклад, Белавежскую пушчу абысці, усе сцяжынкі праверыць. А калі ўсё ў парадку, можна і адпачыць. Снегам адзін аднаго пабсыпаць ці нават задрамаць пасля абеду. А ведаеце, што больш за ўсё падабаецца цару звяроў? Ні за што не здагадаецеся. Падчас адпачынку яны любяць слухаць птушыныя спевы. Так, таму ў іх царстве Белавежскай пушчы амаль штодня канцэрт. Спяваюць лепшыя з лепшых птушкі-артысткі. Да і сцэна знатная. Сам Мароз Іванович над ёй папрацаваў. Дарэчы, і мяне на сцэну запрасілі. Я спачатку зубрам пра наш добраранак расказаў, а потым ногі мяне самі ў пляс панеслі. А пасля як заспяваў: завіруха, метель, завіруха. Ух, як мне ўсе падпяваць сталі. А потым «Брава, Ясик!» крычалі. Карацей кажучы, мяне яшчэ з канцэртам у Белавежскую пушчу запрасілі. І я паабяцаў прыляцець. Калі хочаце, можам разам туды адправіцца. Пакуль глядзелі вандроўку, мы прыдумалі, кім будзем на Новы год. Я Снягуркай. Я Дедом Морозом. А я Зарочкой на елочцы. Маленькой ёлочцы холодно. Весело будзе. У нас яшчэ ёсць час падрыхтаваць розныя конкурсы і гульні. І падаруначкі сябрам, ну хто яшчэ не паспеў. Лесик, а у мяне для цябе сюрпрыз. Які? Няўжо пачынаць хвалявацца? Хвіліначку. Вось, гэта табе. І яшчэ раз прабач мне за тое, што я разбіла твой кубачак. Ух ты! Новы! І такі прыгожы! Падабаецца? Вельмі! Дзякуй табе, Кася! Калі ласка, сябры, жадаю вам, каб Новы год прынёс шмат радасці. А я жадаю, каб у вас з'явілася яшчэ болей добрых сяброў. І няхай свята будзе вясёлым. З надыходзячым Новым годам! І да сустрэчы ўжо ў Новым годзе! У нашым добрараку!